Твему серцу чи складами, о Єзу наш, о Єзу, Твей літощі призивами, о Збавителю дроги. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Serce to nam otworzone, o Jezu nasz, o Jezu, włócznion na krzyżu zraniony, o Zbawicielu drogi. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Мае дарагія, сёння перажываем у касцёле свята святога Томаша Апостала. Праз яго заступніцтва будзем узносіць нашыя просьбы і малітвы да добрага і міласэрнага Бога. Таксама сёння першая пятніца месяца, традыцыйна у гэты дзень молімся да Найсвяцейшага Сэрца Езуса Хрыста. Святая Імша, у якой сёння ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі памерлых. Божай міласэрнасці будзем даручаць памерлых Эдварда, Эмілію, Владыслава, Леаніда, памерлых сям'і Пупа, Яніну, Юзефа, Ванду, памерлых сям'і Біталь. Будзем прасіць добрага міласэрнага Бога, каб дараваў ім ласку вечнага прабывання ў небе. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący. Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest świętym, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś Najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, z radością obchodzimy święto Tomasza Apostoła. Przez jego wstawiennictwo zachowaj naszą wiarę, abyśmy jak on uznali Twojego Syna za naszego Pana i mieli życie w imię Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чытанне паслання святога апостала Паўла да эфесцаў. Браты, вы ўжо не чужыя і не прыхадні, але суграмадзяне святых і дамачадцы Бога, умацаваныя на падмурку апосталаў і прарокаў, дзе сам Езус Хрыстус з'яўляецца вуглавым каменем, на якім кожны складзены разам будынак вырастае як святая ў Пану святыня. У ёй і вы разам будуецеся духам, каб быць жыллём Бога. Гэта Слова Божае. Idźcie i głoście światu Ewangelię. Idźcie i głoście światu Ewangelię. Chwalcie Pana, wszystkie narody, wysławiajcie Go, wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Idźcie i głoście światu Ewangelię. Alleluja, alleluja, alleluja. Uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Тамаш, адзін з 12, названы Блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён казаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні яго і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой. І не будзь няверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус кажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму, што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў. Гэта слова Пана. Сядзем на хвілінку. Дарагія браты і сёстры, літургічнае свята святога Тамаша Апостала, якога мы ведаем з такой, ну, можа, такой непрывабнай мянушкай, няверны. Чаму няверны? Таму што, ну, не паверыў. Але мне здаецца, гэта крыху несправядліва. Чаму? Таму што Тамаш няверны. Усе іншыя вучні то бачылі Езуса Хрыста. Яны таксама паверылі, бо убачылі. Бо убачылі. Тамаш не бачыў. Таму яму было цяжка прыняць і паверыць. Але тым не менш, калі ўбачыў ён, вызнаў сваю веру і сказаў: «Пан мой і Бог мой». Менавіта паверыў і даверыў сваё жыццё Езусу Хрысту як свайму Пану і Богу. Дарагія браты і сёстры, напэўна, прыклад гэтага чалавека можа нас шмат чаму навучыць. Усе мы розныя. У кожнага з нас розны характар і розны склад розуму. Ёсць людзі, якія лёгка вераць, такія лёгкаверныя, а ёсць людзі, якім цяжка паверыць. Цяжка паверыць нават у якіясьці рэчы магчымыя. Значна складаней яшчэ атрымліваецца тады, калі перад чалавекам стаіць прапанова паверыць у тое, што не месціцца у межы людской логікі, тое, што не месціцца у катэгорыі нашага звычайнага жыцця. Значна складаней. Тым не менш, хрысціянская вера патрабуе ад нас такога даверу, патрабуе ад нас паверыць у тыя рэчы, якія з пункту гледжання звыклага чалавечага жыцця, людскога жыцця, ну, з пункту гледжання, скажем так, законаў фізыкі, законаў прыроды, немагчымыя. Менавіта ад гэтага ад нас патрабуе вера. Чаму? Ну, таму што прынамсі, напрыклад, абвяшчае жыццё вечнае, абвяшчае ўваскрашэнне целаў. Як і Езус уваскрос, у уваскрашэнне якога святому Тамашу Апосталу было вельмі цяжка паверыць. Мае дарагія, і менавіта ў гэтыя моманты святы Тамаш заступнік будзе добрым заступнікам для нас. Можа, калі прыходзяць гэтыя сумнівы, а гэта не такая рэдкая справа. Не сумняваецца той, хто не задумваецца найчасцей, хто не думае, не разважае. Калі чалавек прыглядаецца да сваёй веры, калі чалавек разважае сваю веру, калі чалавек аналізуе сваю веру, то гэтыя складаныя моманты прыходзяць. І можа, святы Тамаш апостал з'яўляецца добрым заступнікам у гэтыя моманты, таму што яму таксама было складана. Але тым не менш, не гледзячы на ўсё, ён паверыў. Ён даверыў сваё жыццё Богу. Даверыў яго настолькі, як бачым, сённяшняя літургія адбываецца ў чырвоным арнаце, чырвоная літургічная вопратка, якая сведчыць пра мучаніцкую смерць гэтага чалавека. Паверыў настолькі, што аддаў сваё жыццё за гэтую веру. Таму няхай святы Тамаш Апостал заступаецца за нас, заступаецца ў тыя моманты, калі мы нешта не разумеем, калі нам бывае складана. Няхай ён будзе тым, хто выпрасіць у Бога адпаведныя і патрэбныя кожнаму з нас ласкі, каб мы маглі паверыць і даверыць сваё жыццё Богу і вызнаць веру так, як вызнаваў яе святы Тамаш Апостал: «Пан мой і Бог мой». Amen. Праз заступніцтва святога Тамаша Апостала шчыра молімся да ўсемагутнага Бога. Молімся за ахрышчаных, каб яны ўсё глыбей пазнавалі Хрыста. Цябе просім. Молімся за пакліканых абвяшчаць Божае Слова, каб яны з руплівасцю аддаваліся гэтай справе. Цябе просім. Молімся за катэхетаў, каб яны дбайна навучалі дзяцей і моладзь Евангелю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу краіну Беларусь, якая сёння адзначае Дзень незалежнасці. Молімся за увесь наш народ, за кіраўнікоў. Просім Бога, каб навучыў нас ісці шляхам веры, каб прынцыпы, якія пануюць у нашым народзе, былі прынцыпамі Евангелія. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі сённяшняй святой імшы за памерлага Эдварда, Эмілію, Уладыслава, Леаніда, памерлых сям'і Пупа, Яніну, Юзефа, Ванду, памерлых сям'і Біталь. Каб добры Бог аказаў ім ласку прабывання ў нябесным валадарстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы нястомна праслаўлялі Бога годным жыццём. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, ласкава прымі нашыя просьбы і навучы нас словам і жыццём набліжаць людзей да Цябе праз Хрыста Пана нашага. Przyjmij, Ojcze, hostię białą, którą kapłan w górę wznosi. Przemień ją w Chrystusa ciało, o to lud pokornie prosi. Przemień ją w Chrystusa ciało, o to lud pokornie prosi. Przyjmij wino z kroplą wody, która wkrótce się przemieni w krew wylaną za narody. Nią jesteśmy odkupieni. W krew wylaną za narody, nią jesteśmy odkupieni. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, w święto Tomasza Apostola my, Twoje słudzy, składamy Ci ofiarę uwielbienia i pokornie prosimy, abyś zachował w nas swoje dary przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe dla nas, zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ty zbudowałeś Kościół na fundamencie apostolów, aby na świecie był trwałym znakiem Twojej świętości i głosił wszystkim ludziom dobrą nowinę o zbawieniu. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością, wolając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stało się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, by Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej lasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Tomaszem Apostolem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga, i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, Изгладишь грехи свята, смилуйся над нами. Баранку Божий, который гладишь грехи свята, обдашь нас покоем. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Pójdź do Jezusa, do niebios bram, w Nim tylko szukać pociechy nam. On nas napoi krwią swoich ran. On Ojciec lekarz Pan. Слухай, Єзу, як Тя благолюд. Слухай, слухай, учень з нами цуд. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię благолюд. Слухай, слухай, учень з нами цуд. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas, że z nami jesteś, pozwól to czuć, nadzieję sercu omdlałym zbudź. Daj przetrwać mężnie prób ziemskich czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię благолюд. Слухай, слухай, учень з нами цуд. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię благолюд. Слухай, слухай, учень з нами цуд. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Не замыкаймо серць, збавлення надшед час, гди Христос пука в drzwi, може ostatni raz. Не замыкаймо серць, збавлення przyszedł czas, gdy Chrystus puka w drzwi, może ostatni raz. W Tobie naszych serc odnowa, W Tobie nasze zaufanie. Ty masz wieczne życie Boże, Słowo ciałem niech się stanie. Nie zamykajmy serc, zbawienia nadszedł czas, gdy Chrystus puka w drzwi, może ostatni raz. Nie zamykajmy serc, zbawienia nadszedł czas, gdy Chrystus puka w drzwi, może ostatni raz, może ostatni raz. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, w Najświętszym Sakramencie rzeczywiście przyjęliśmy ciało Twojego jedynego Syna. Spraw, abyśmy z Tomaszem Apostolem uznawali Chrystusa za naszego Pana i Boga i całym życiem potwierdzali tę wiarę przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Пасля благаслаўлення выстаўлення Найсвяцейшага Сакраманту памолімся словамі малітвы за Беларусь, а таксама літаніяй да Найсвяцейшага Сэрца Езуса Хрыста. Пан з вамі. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Oto ofiara spełniona. Bogu niech będą dzięki. O zbawcza hostyo godności, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy władcy ziem. Niech On wieczysty Przyjdzie Syn w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Усемагутны і міласэрны Божа, узносім да Цябе малітвы за нашу Айчыну і народ. Дзякуем за незлічоныя дабрадзействы, якімі Ты меў ласку з любоўю адарыць нас, асабліва за адраджэнне каталіцкага касцёла, устанаўлення структур касцёльных. Просім Цябе, спрадвечны Ойча, каб мы пастаянна ўзрасталі ў веры, надзеі, любові, заўсёды выконвалі Твою волю. Адары нас ласкай жыць згодна з духам Евангелія і сыноўняй адданасці Табе. Навучы пакорна прызнавацца ў сваіх правінах і шчыра за іх пакутаваць. Дай нам дух братняй згоды, пакоры і справядлівасці. Запалі ў нашых сэрцах агонь любові да ўсіх людзей і нашай бацькаўшчыны, каб мы ёй і люду Твайму, забыўшыся пра ўласную карысць, годна служыць маглі. Божа Валадару і Пане народаў, з рук сваіх не выпускай нас, і праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі благаславі нашу Айчыну, каб яна была заўсёды вернай Табе і прыносіла хвалу Твайму святому імені, а сыноў і дачок сваіх вяла да вечнага шчасця. Дазволь нам спазнаць міласэрнасць і несці ў сучасны, поўны эгоізму і трагічны свет. Дай нам ласку святога жыцця, якое не ведае помсты і ўзносіцца. Панад самалюбствам. Не дазволь праз легкадумнасць і маладушнасць сысці з дарогі высакародных маральных прынцыпаў. Знішчы ў нашых сэрцах замілаванне да дарэмнай хвалы і прагі часовых задавальненняў, каб мы няспынна і поўным крокам імкнуліся да хвалы ў небе. О Пане, абудзі ў нашых сэрцах дух апостальства, каб мы імкнуліся дапамагаць усім у справе збаўлення, а праз учынкі, малітву і любоў памнажалі Тваю хвалу. Спашлі Духа Святога на кіраўнікоў нашай краіны, каб яны згодна з Тваёй воляй мудра і справядліва служылі давераным ім людзям. Багаты ў міласэрнасць Божа, благаславі Беларусь праз Хрыста Пана нашага. Кір'е элейсан. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, Сэрца Езуса ва ўлоне Дзевы Маці Духам Святым створанае, Сэрца Езуса са Словам Божым істотна з'яднанае, Сэрца Езуса бязмежнай велічы, Сэрца Езуса святыня Бога, Сэрца Езуса сяліба Найвышэйшага, Сэрца Езуса доме Божа і брама неба, Сэрца Езуса палымнеючае вогнішча міласці, Сэрца Езуса справядлівасці і любові скарбніца, Сэрца Езуса дабрыні і любові поўнае, Сэрца Езуса ўсіх цнотаў глыбіня бяздонная, Сэрца Езуса ўсялякай хвалы найдастойнейшае, Сэрца Езуса валадар і з'яднання ўсіх сэрцаў, Сэрца Езуса, ў якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, Сэрца Езуса, ў якім уся паўната боства, Сэрца Езуса ўпадабанне Айца Нябеснага, Сэрца Езуса, з паўнаты якога ўсе мы атрымалі, Сэрца Езуса прага адвечных вышыняў, Сэрца Езуса цярплівае і вялікай міласэрнасці, Сэрца Езуса шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, Сэрца Езуса крыніца жыцця і святасці, Сэрца Езуса ўміласціўлення за грахі нашыя, Сэрца Езуса напоўненае знявагамі, Сэрца Езуса злачынствамі нашымі змучанае, Сэрца Езуса паслухмянае ажно да смерці, Сэрца Езуса дзідай прабітае, Сэрца Езуса крыніца ўсялякага суцяшэння, Сэрца Езуса жыццё і ўваскрашэнне нашае, Сэрца Езуса супакой і паяднанне нашае, Сэрца Езуса жывая ахвяра за грахі нашыя, Сэрца Езуса збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца, Сэрца Езуса надзея тых, хто ў Табе памірае, Сэрца Езуса радасць усіх святых. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. О Езу, наймілейшы адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць і Табе належыць хочам. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу Найласкавейшы, прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе, прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастар. Адары касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас: «Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, яму хвала і пашана навекі». Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech poddaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi, chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi, chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi, chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci. Нашон парафіян, наших капланов, наши родины и святцалы. Сердце Боже, придь крулевство Твое. Ангел Паньский звестовал Панне Марии, и поченла с Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.